Евангелле паводле Яна. Вось сведчанне Яна. Калі юдэі з Єрузалема паслалі святароў і левітаў, каб яны спыталіся ў яго, хто ты, ён абвясціў, не выракся і вызнаў: «Я не Месія». І спыталіся ў яго: «Дык хто ж? Ты Ілля?» І сказаў: «Не». «Ты прарок?» І ён адказаў: «Не». Тады сказалі яму: «Хто ты, каб нам адказаць тым, хто паслаў нас? Што гаворыш ты пра самога сябе?» І ён сказаў: «Я голас таго, хто кліча ў пустыні: раўняйце дарогу Пану», як сказаў прарок Ісая. А пасланцы былі з фарысеяў, і яны спыталіся ў яго: «Тады чаму ты хрысціш, калі ты не Хрыстус, не Ілля і не прарок?» Ян сказаў ім у адказ: «Я хрышчу вадою, а сярод вас стаіць той, каго вы не ведаеце, той, хто ідзе за мною, якому я не варты развязаць раменьчык на сандалях ягоных». Сталася гэта ў Бетаніі за Ярданам, дзе хрысціў Ян.